Сацыяльна-эканамічнае развіццё і добраўпарадкаванне раёна. Старшыня дзяржкантролю Леонид Анфімаў з рабочым візітам наведаў у Шачы. Мір, праца, май, дождж не перашкодзіў Віцебску адзначыць свята працы і ўзнагародзіць лаўрэатаў прафсаюзнага конкурсу «Майстар года Віцебшчыны 2016». Віцебская школа батута зноў лепшая ў краіне. У абласным цэнтры завяршылася першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. З-за моцных працяглых дажджоў работы на палетках Віцебскай вобласці прыпыніліся. Сітуацыя сябу яравых культур нагадвае леташнюю, аднак калі ў мінулым годзе на 2 мая было засеяна больш за палову пасяўных плошчаў, то сёлета ўсяго 40%. Толькі Дубровінскі раён поўнасцю завяршыў сяўбу, а ў Аршанскім засталося засеяць 5-ю частку яравога кліна. На мокрыя палеткі адправілася Інна Кірыенкава. Вось так выглядаюць зараз палеткі в обласці. Паўсюдна стаіць вада. Глеба настолькі пераўвільготнена, што ніякая тэхніка не можа зайсці ў поле. Віной таму працяглыя моцныя дажджы. А за апошнюю дэкаду красавіка на большай тэрыторыі вобласці выпала месячная норма ападкаў. Хто пачынаў рана сеяць, не прагадаў, як тыя дубровінцы, якія ўжо завяршылі сяўбу. Складаней прыходзіцца заходнім раёнам, дзе глебы цяжкія. На Пастаўшчыне, да прыкладу, засеялі толькі 16% плошчаў. Пакутаюць і ўсходнія раёны. У гаспадарцы Альгоўскай заўсёды завяршаліся ўбу аднымі з першых. Сёлета палявыя работы спынены. З 1000 гектараў яравога кліну засеялі толькі 150 гектараў. Гаворыць, нават на ўзгорках пасяўны агрэгат адразу не запусціш. Патрэбна спачатку апрацаваць глебу. Влажная почва, она должна подсохнуть, чтобы заделались семена в почве. А если пустить на влажную почву обрабатывающую технику, она, во-первых, ее уплотнит, местами семена не будет заделываться наверху, а это чревато своими последствиями. Складана прадугадаць, якімі будуць усходы. Нізкія тэмпературы негатыўна ўсплываюць на рост раслін. Будем сеять где-то до числа 15-го. А после 15 числа планируется посев однолетних культур на зеленый корм. Нам надо, в первую очередь, если мы не успеем получить урожай яровых культур, то мы хотя бы восполним какие-то культуры для нашего животноводства. Накормим наш скот для того, чтобы получить потом молоко, мясо, ну, соответственно, денежные средства. Занепакоенасць спецыялістаў выклікае і стан азімых, а яны, як вядома, аснова ўраджаю. Многія з іх літаральна апынуліся ў вадзе. Для іх ратавання давядзецца таксама прыкладаць намаганні і фінансавыя сродкі. Это подкормки, это и фунгицидные какие-то обработки, если будет заболевания различные. То есть надо соблюдать всю технологию возделывания, тогда мы на зимних культурах получим достойный урожай. У бліжэйшыя некалькі дзён сіноптыкі не прагназуюць дажджоў, аднак ужо бліжэй да выхадных надвор'е зноў сапсуецца, і гэта яшчэ больш ускладніць работы на палетках. У такіх умовах затраты павялічваюцца ўдвая. Па ўсім відаць, сёлетняя пасяўная можа ўвайсці ў гісторыю Віцебшчыны як самая неспрыяльная. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны, Віцебскі раён. Развіццё малога і сярэдняга бізнесу – прыярытэт для эканомікі Беларусі. Аб гэтым заявіў старшыня камітэта дзяржкантролю Леонид Анфімаў падчас рабочай паездкі ва Шачы. Ён наведаў адно з прыватных прадпрыемстваў райцэнтра, азнаёміўся з вытворчасцю і даведаўся, як меры дзяржаўнай падтрымкі рэалізуюцца на практыцы. Віктор Праліш з падрабязнасцямі. Гэта невялікае прадпрыемства па вытворчасці гафрыраванай паперы і картоннай тары вынік рэалізацыі інвестпраекта, падтрымку якому аказаў дэкрэт нумар 6 аб стымуляванні прадпрымальніцкай дзейнасці на тэрыторыі малых гарадоў і сельскай мясцовасці. У 2009-м былыя будынкі прадзільнага цэха райбыткамбіната перадалі мінскім прадпрымальнікам. Яны закупілі сучаснае абсталяванне за мяжой і ў сакавіку 2010-го выпусцілі першую партыю прадукцыі. Сёння на прадпрыемстве працуе каля 30 чалавек. Объем вытворчасці толькі за першы квартал 2017-го склаў каля паўмільёна беларускіх рублёў. Вот я стою на линии, снимаю трубки, смотрю качество, она должна быть идеальная, не шершавая, не битая, красивая. Працуюць тут толькі пад заказ. Спажыўцамі прадукцыі з'яўляюцца і прамысловыя гіганты, полацкім валакно, нафтан, Гродна-Азот і невялікія прадпрыемствы. Частка прадукцыі пастаўляецца на экспорт. Вытворчасць запатрабаваная, таму збіраюцца і павялічваць магутнасць. Мы работаем на Россию, планируем также с Прибалтикой работать. Таких производств, как наше, мало. По-моему, 2 производства таких. Но такая линия, как в данный момент у нас работает на Гродно-Азот,
она у нас единственная, поэтому мы планируем увеличить объемы, планируем расширяться, также планируем открыть новые места рабочие. Старшыня камітэта дзяржкантролю Леонид Анфимов ознайоміўся з прадукцыяй прадпрыемства, пагутарыў з рабочымі і даў сваю адзнаку развіццю прыватнага бізнесу. Чем больше таких производств будет, и причем созданных не только в рамках 6-го декрета президента, а инициативно, по инициативе предпринимателей для развития деловой инициативы, деловой жизни в таких городах, тем лучше будет жить население в этих городах, и тем будет лучше развиваться экономика. Оно работает не только на нашу страну, но и работает на экспорт, и причем, что очень важно, работает в рамках импортозамещения. Мы же эту продукцию, которую выпускают сегодня, практически всю закупали в сопредельных странах. До речі, по оценці Ушацкай райвыканкама, экономія валютных сродкаў, дзякуючы імпартазамяшчэнню, за 2016 год склала больш за 800 тысяч долараў США. За першы квартал 2017-го гэта лічба наблізілася да чвэрці мільёна долараў, а гэта ў 1,5 раза больш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Для тых, хто хоча працаваць, у рэгіёне забяспечваюць усе умовы. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Ушачы. Рознакаляровыя фонтаны, святочны канцэрты, прыліўны дождж. Віцебск адзначыў першамай. Нягледзячы на зусім не майскае надвор'е, вялікая колькасць людзей выйшла на вуліцы абласнога цэнтра. Урачыстыя мерапрыемствы адбыліся на самай вялікай плошчы Беларусі Перамогі. Менавіта тут сабраліся прадстаўнікі працоўных калектываў, працоўнай дынастыі, ветэраны працы і прафсаюзнага руху. Як адзначылі першамай у Віцебску, даведалася наш карэспандэнт Настасья Броўка. Дзень працы – свята з больш чым векавой гісторыяй. Яго адзначаюць ва ўсім свеце. Першамай асацыіруецца з добрым настроем, народнымі гуляннямі і салідарнасцю ўсіх працоўных у адстойванні сваіх правоў. Прафсаюзы сёння выступаюць за канструктыўны сацыяльны дыялог у вырашэнні любых пытанняў працуючых. Те задачи, которые выдвигались в зарождении профсоюзного движения, борьбы трудящихся за свои права, они и остаются. Это занятость, это заработная плата и безопасные условия труда. И вот мы сегодня отмечаем этот праздник под этими же самыми лозунгами. Акрамя шароў, расцяжак з лозунгамі і сцягоў, на плошчы парад рознакаляровых парасонаў. У гэтым годзе такой атрыбутыкі дадало надвор'е. Аднак дождж не стаў перашкодай. На адной з галоўных пляцовак сёлетняга свята на плошчы Перамогі ушанавалі лаўрэатаў конкурсу «Майстар года Віцебшчыны 2016». На сцэну падняліся 15 прафесіяналаў у сваёй справе. Машыніст цеплавоза Вадзім Устинович ужо больш за 10 гадоў працуе на чыгунцы. У іншым, кажа, сябе ўжо не бачыць. Мне нравится хорошо делать свою работу. Прежде всего, безусловное обеспечение безопасности движения, постоянное стремление к новым знаниям каким-то на работе. Ну и, естественно, просто любовь к своей работе. Наверное, так это можно выразить. Словы ўдзячнасці прагучалі ў адрас працоўных дынастый Віцебска. Сям'я Лены Кухнавец – знакамітая дынастыя медыкаў. Яе дачка – 4-е пакаленне ў прафесіі. На першамай яны прыходзяць усёй сям'ёй. Гэта традыцыя. Мы еще с детства решили, что будем врачами. Дочка тоже у меня, как только родилась, она уже в куклы и решила для себя, что будет врачом. Я выросла на работе у дедушки, у бабушки, у мамы. Вот. Как бы даже игрушки были, скляночки, бутылочки, бумажки, направления на анализы, карточки. Агульны працоўны стаж дынастыі Яфімовых – 120 гадоў. У гэтай сям'і ўжо некалькі пакаленняў мужчын працуе ў філіяле Віцебскія электрычныя сеткі, прадпрыемства Витебскэнерго. С детства зацепило, даже старший брат пошел учиться на электрика. Ну, и мне это очень понравилось. Я тоже пошел на электрика учиться после школы. Мне это очень нравилось. Когда пришел на работу, мне это даже домой не хотелось уходить. Очень нравилось. С армии пришел, посмотрел, как отец работает, понравилось. Ну, большая ответственность, конечно, лежит. Но это, в принципе, это и нравится, что тебе доверяют, тебя ценят. А напрыканцы святочных мерапрыемстваў у Віцебску запрацавалі рознакаляровыя фонтаны. Гэта традыцыйны першамайскі падарунак гараджанам ад мясцовай улады. Настасья Броўка, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск.
Регистрация на централизованное тестирование стартовала у Беларуси. Этот этап уступной кампании протягнется до 1 чэрвеня уключно. У Витебской области пунктами регистрации являются Витебский технологичный университет и университет имя Машерова, Полоцкий дзяржуніверсітэт и Аршанскі механіка-эканамічны каледж. Менавіта ў гэтых навучальных установах будучыя абітурыенты могуць зарезерваваць сабе месца для здачы тэстаў. Самі уступныя іспыты пройдуць у чэрвені. У адрозненні ад мінулых гадоў зарэгістравацца сёлета можна адразу на 4 прадметы. Пры гэтым залічэнне навучальнай установы па-ранейшаму пройдзе па выніках 3 тэстаў. Сярод іншых новаўвядзенняў 3 рэзервовыя дні ЦТ замест 1 і павялічаны да 2 гадоў тэрмін дзеяння сертыфікату аб праходжанні іспытаў. Першую перамогу у чэмпіянаце Беларусі здабыў футбольны клуб «Витебск». У выязным паядынку 5-го тура супраць гродзенскага Нёмана падапечныя Сергея Ясінскага разграмілі саперніка з лікам 4-1. Зараз каманда абласнога цэнтра з 5 набранымі ачкамі займае 14-й радок у турнірнай табліцы. А Новаполацкі «Нафтан» у гэтым туры пацярпеў чарговае паражэнне ў чэмпіянаце. Землякі з буйным лікам 0-3 прайгралі сталічным крумкачам. Витебская школа батута зноў лепшая ў краіне. У абласным цэнтры завяршылася першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. Гаспадары спаборніцтваў сталі мацнейшымі ў індывідуальных скачках, парных выступленнях і агульнакамандным заліку. Турнір разглядаўся як адзін з этапаў падрыхтоўкі да буйных міжнародных форумаў. Тэму працягвае Сергей Мисурагин. Першынство краіны па скачках на батуце стала першым афіцыйным стартам для юнакоў у сёлетнім сезоне. І спаборніцтвы сабралі ўсіх вядучых спартсменаў з рэгіёнаў Беларусі. Трэнерскі штаб нацыянальнай каманды праглядаецца да кандыдатаў, якія будуць абараняць гонар краіны на чэмпіянатах свету і Еўропы. А там конкуренция была вельмі шчыльная и цена перамоги великая. Эти соревнования являются основными для отбора на первенство мира, которое будет в ноябре месяце, и для первенства Европы, которое пройдет в следующем году. Борьба очень серьезная идет с Гомелем, с Могилевым. Упартая барацьба пачалася яшчэ падчас папярэдняй праграмы. Гэта пацвердзілі фінальныя выступленні, дзе далёка не ўсе спартсмены змаглі справіцца з хваляваннем. Прэтэндэнты на медалі рабілі памылкі, і за лічныя секунды з фаварытаў ператвараліся ў аўтсайдераў. У гэтай сітуацыі моцныя нервы і прагу да перамогі прадэманстраваў віцеблянін Мікіты Ільіных. Хлопец удала выступае на міжнароднай арэне, і трэнеры спадзяюцца, што батутыст праявіць сябе і на сусветным форуме. Поеду на чемпионат мира. Вот будут решать, либо поеду по своему году, либо по старшему уже. Уже ездил один раз на чемпионат мира, на Кубок мира. Выступил достаточно неплохо, опыт уже небольшой есть, поэтому буду готов. У дзяўчынак пераможцы першынства краіны стала юная віцеблянка Кацярына Яршова. Яна показала уже добра абкатаную праграму, а дэманстраваць новыя складаныя элементы і звязкі Кацярына будзе пазней. Над гэтым яна зараз упарта працуе. Программа у меня давно уже это. Ну, как бы я учу новые, тройные разные, но пока еще не вставила, потому что еще не получается немного. Надо просто научиться делать элемент нормально. У цырымоніі ўзнагароджання прыняў удзел старшыня абласнога савета дэпутатаў Владзімир Цярэнціў, які ўзначальвае гарадскую федэрацыю скачкоў на батуце. Ён павіншаваў мясцовых атлетаў з чарговай заслужанай перамогай і расказаў, на якой стадыі знаходзіцца справа з будаўніцтвам новай залы для прадстаўнікоў алімпійскага віду спорту. Мы работаем над проектно-сметной документацией. Мы работаем, скажем так, над источниками финансирования, поэтому процесс не замедляется, процесс идет своим чередом. И дворец, как и было, скажем так, обещано, дворец действительно батута будет в городе Витебске. Наступным выпрабаваннем для витебских спортсменов станут республиканские спаборніцтвы по скачках на батуте. Памяти заслуженного тренера Беларуси Валерия Вагеля. Областный центр пройме турнир 12-13 мая. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка. Навіны Витебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў Віцебскай вобласці будзе воблачна з праясненнямі, пераважна без ападкаў. У асобных раёнах туман. Вецер паўночны 3-8 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы +1,6, максімальная днём 12-17 цяпла. У Віцебску воблачна з праясненнямі, без істотных ападкаў, вецер паўночны 3-8 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы +1,3, днём 12-14 градусаў вышэй за 0.